Апякун Гродзенскай дыяцэзіі святы Казімір нарадзіўся ў 1458 годзе ў Кракаве. Быў другім з 6 сыноў польскага караля Казіміра Ягелёнчыка і каралевы Эльжбеты. Яго выхаваўцамі былі выдатныя людзі сваёй эпохі. Ян Длугаш, выдатны гісторык Польшчы і Вялікага княства Літоўскага, прафесар Кракаўскага універсітэту святы Ян Канты, гуманіст Філіп Калімах. Ян Длугаш пісаў: «Казімір быў юнаком высакародным, з рэдка спатыканымі здольнасцямі і розумам. Многа дапамагаў свайму айцу ў справах дзяржавы, але быў свабодны ад амбіцыі і прагнення ўлады. Калі ў 1471 годзе Венгрыя прапанавала яму каралеўскі трон, вырушыў у Будапешт. Аднак, калі даведаўся, што трэба ваяваць за гэты трон, вярнуўся на сваю радзіму, не жадаючы быць прычынаю кровапраліцця, і адмовіўся ад каралеўскай кароны. Замяшчаючы свайго айца ў справах кіравання дзяржавай, вельмі клапаціўся, каб дзяржаўныя саноўнікі не крыўдзілі простых і бедных людзей, за што быў вельмі каханы праз бедных. Святы ведаў вялікую вартасць малітвы, таму многа маліўся перад найсвяцейшым сакраментам. Часта нават уначы прыходзіў на адарацыю Езуса Хрыста, утоенага пад відам хлеба на алтары, і кленчыў перад дзвярыма касцёла, як гэта мы бачым на гэтым абразе у нашым кафедральным гродзенскім касцёле. Меў вельмі сардэчнае набажэнства да найсвяцейшай Дзевы Марыю, якую называў найдаражэйшай маці. У 1483 годзе кароль паклікаў сына прыехаць у Вільню. Адтуль на Божае нараджэнне святы Казімір прыехаў у Гродна. Тут ён і развітаўся з зямлёю 4 сакавіка 1484 года. Яго цела перавезлі ў Вільню і пахавалі ў кафедральным касцёле. Папа рымскі Леон X абвясціў Казіміра святым. Святы Казімір жыў і дзейнічаў на нашай зямлі, таму гродзенскі біскуп Александр Кашкевіч абраў яго апякуном нашай дыяцэзіі.